Наталья Карпович, гімн любой гародні. Гародня – гэта горад сусвету, сапраўдны гістарычны помнік. Горад казачных замкаў і неверагодных легенд. Мае еўрапейскі шарм, асаблівы дух цэнтральнай Еўропы. Шмат таямніц і загадак. Горад захаваў сведчанні ўсіх перыядаў існавання чалавецтва. Асаблівую цікавасць выклікаюць невытлумачальныя старадаўнія архітэктурныя аб'екты. Вось некаторыя з іх. Калужская царква. Немагчыма дакладна высветліць, для чаго, як і кім тысячагоддзі таму на высокім і стромкім беразе Нёма надалёку ад паселішча была пабудавана Калужская царква. Зорчатая крэпасць, старадаўняе збудаванне каля горада, якое беспаспяхова ператваралі ў абарончыя фарты. Ваданапорныя вежы Бася і Кася, якую функцыю, акрамя ваданапорнай, яны выконвалі. Першыя паверхі закапаныя ў зямлю. У старым горадзе ва ўсіх захаваўшыхся дамах першыя паверхі аказаліся засыпанымі па самыя вокны. Падземны горад. Існуюць падзямеллі пад усім горадам. Не вывучаюцца, не даследуюцца. Гародня мае па праву статус самы-самы горад. Самыя старыя будынкі Беларусі, самая вузкая вуліца, самы стары гадзіннік. Горад не быў сталіцай, але манархі ўзводзілі свае рэзідэнцыі, стала пражывалі. Цэрквы шматлікіх рэлігійных канфесій, якія не варагавалі паміж сабой, 4 дзяржаўныя мовы, талерантнасць у адносінах. У старым горадзе апынаешся як быццам у розных еўрапейскіх краінах. Маленькая Італія, жоўтыя сцены Тасканы, вуліца Маладзёжная насупраць ад брыгітак, фарны касцёл, рымскія храмы. Уся вуліца Саборная цяпер савецкая, гэта Неапаль, Рым, Фларэнцыя. Прага, вуліца Лермантава, напластаванне дахаў. Польшча, вуліца Свярдлова, старыя асабнякі, ускрайкі Варшавы. Піцер, Карла Маркса, піцерскі вайб. Гародню стваралі і славілі знакамітыя людзі, якія вельмі любілі горад. Стэфан Баторыя, Антоній Тызенгаус, Жан Жылібер, Людвіг Замінгоф, Леон Бакст, Караль Румель, Эліза Ажэшка, Вольга Корбут, Васіль Быкаў і шмат-шмат яшчэ асобаў. Нягледзячы на падабенства да еўрапейскіх сталіц, Гародня мае беларускую душу, родную, кроўную і чароўную, ласкавую, чыстую, цёплую, як быліна ці пяшчотная песня. Склалася унікальная атмасфера беларускасці і асаблівыя адносіны паміж жыхарамі і гародняй. Гучыць містычна, але сувязь існуе. Хоць гародня асоба выкшталцоная, вольная, інтэлігентная, мужная, але нас жыхароў любіць. Кожны адчувае гэтую сувязь і любоў. За шчасце блукаць па вуліцах старога горада, дзе кожны будынак – знакамітая гісторыя. Нават самы дрэнны настрой падымаецца і як быццам зло адступае, а на змену прыходзіць натхненне, ціхая радасць і ўзнёсласць. Сэрцы гарадзенцаў належаць любай гародні.